Пахвалёны Езус Хрыстус! А цяпер, каб праснуцца, яшчэ раз. Пахвалёны Езус Хрыстус! Дарагія дзеці, калі вы былі маленькія, вашы бацькі прынеслі вас у святыню, і там вы прынялі святы хрост. Тады добры Бог учыніў вас сваімі дзецьмі і паклікаў, каб вы жылі ў адзінстве з Езусам. Няхай гэтая асвячоная вада, якою я вас акраплю, прыпомніць вам пра святы хрост і пра тое, што вы з'яўляецеся дзецьмі Божымі, а Пан Езус няхай зноў вас пакліча да адзінства з сабою. Гэтае паяднанне найбольш поўна ажыццявіцца, калі вы падчас гэтай святой Імшы упершыню прымеце Найсвяцейшы Сакрамант. Ходзіць да мяне. Глянь ласкава на гэтых дзяцей сваіх, якія першы раз прымуць хлеб жыцця. Учыні іх сэрцы годным прытулкам для сябе і адары іх жывой верай, надзеяй, гарачай любоўю. Пане, збяры разам дзяцей і іх бацькоў пры Тваім святым стале, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Sorry, sorry. Просім вас, паважаны ксёндз, пробашч, каб на алтары разам з хлебам і віном вы злажылі наша жыццё, нашы сем'і, нашу радасць і нашы смуткі, нашу будучыню. Дзякуем вам, што дазволілі нам прыняць сакраманты і перажываеце разам з намі гэтыя радасныя хвіліны. І просім аб благаслаўленні на дарогу да алтара і на пачатак нашай вандроўкі з Езусам Хрыстом да нябеснай краіны. Гэта асаблівы дзень для нас, але таксама і для нашых бацькоў, родных і нашых сяброў, прысутных разам з намі. Таму просім нашых мам і тат аб благаслаўленні. Бацька, благаславі, маці, далонямі сваімі у святую хвіліну, у радасці і муках, няхай благаславяцца бацькоўскія рукі. Дарагія бацькі, вы прымаеце на сябе вялікі абавязак дапамагаць сваім дзецям быць з Богам праз удзел у нядзельнай святой Імшы і рэлігійную адукацыю, якую штогод павінны працягваць праз удзел у занятках рэлігіі. Вы першы павінны падтрымаць іх любоўю да Бога і дапамагаць ім жыць верна паводле запаведзяў Божых. Ваш бацькоўскі прыклад патрэбны таксама і тым, хто яшчэ далёка ад Бога, каб узрушаныя вашым безупынным клопатам аб збаўленні душы, яны вярнуліся да Бога і пакахалі Яго шчырым сэрцам. Няхай жа тыя, якія прагнуць прыняць найсвяцейшае цела Пана Езуса у часе гэтай Эўхарыстыі, атрымаюць ваша бацькоўскае благаслаўленне. Бацькі і хросныя, Палажыце руку на галаву вашага дзіцяці і паўтарайце за мною словы. Няхай цябе благаславіць усемагутны Бог. Няхай цябе благаславіць усемагутны Бог. Няхай цябе захавае ад усяго злога. Няхай цябе захавае ад усяго злога. Няхай цябе вядзе і сцеражэ. Няхай цябе вядзе і сцеражэ. Каб ты быў радасцю Касцёла і Айчыны. Каб ты быў радасцю Касцёла і Айчыны. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Цяпер урачыста ўвойдзем у святыню. Дух Святый, наведай верни благослови, наполни ласкавой свыши, сердце, что стороны Тобой, названы Утешителем, Ты наивысший Бога, життя криниця и любовь, и узмоцнение наших душ. Ты спасылаешь всем накажи, ты дух любови и твои, верим Тебе во все часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну воскреслому, Утешителю Тебе, хвала на вечные веки. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Паважаны ксёндз пробашч. Паважаны ксёндз пробашч, перад супольнасцю нашай парафіі ад імя бацькоў сабраных тут дзяцей і ад імя саміх дзяцей звяртаемся да вас з просьбай удзяліць нашым дзецям першую святую камунію, каб яны з'ядналіся з нашым Збаўцам і маглі ісці з ім праз усё жыццё аж да вечнасці. Просім прысутных за нас памаліцца, нашых татуляў, мамуляў, родню, каб нам ад веры не адступіцца, каб вы былі рады гэтаму дню. Дарагія, вітаю вас сардэчна на гэтай урачыстай святой Імшы. Сёння адзначаем урачыстасць паслання Духа Святога. Яшчэ вельмі важная урачыстасць. 11 нашых маладых сэрцаў сёння прыме першы раз святую камунію. Гэта асабліва важны для іх момант. Атулім іх нашай малітвай, падтрымкай. Вітаю блізкіх, родных, знаёмых, усіх, хто прыбыў на гэту урачыстасць, каб падтрымаць. Асабліва вітаем ксяндза Міколу. Як ведаеце, дарагія, у святароў няма дзяцей уласных, то радуемся тым, што маем хросных дзяцей. І поэтому ксёндз Мікола таксама хросны бацька аднаго з тых, хто ў гэтым годзе прымае святую камунію. Вельмі рады, што вось аказія такая пабываць у Мінску. І дзякуем за вашу прысутнасць, за вашу малітву тут, у нашай святыні. Дарагія, сапраўды Бог збірае нас сёння, каб атуліць нас асаблівай цеплынёй і любоўю, каб мы былі вось менавіта паяднаныя з Богам. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны, і з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агню, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Ерузалеме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове, і бянтэжыліся, дзівавалі, кажучы: «Ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся: парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы? Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Пашлі, Пане, свайго Духа, і абнаві аблічча зямлі. Пашлі, Пане, свайго Духа, і абнаві аблічча зямлі. Благаславі, душа мая, Пана. Пане Божа мой, Ты вельмі вялікі, незлічоныя, Пане, Твае справы, зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Пашлі, Пане, свайго Духа, і абнаві аблічча зямлі. Ты забіраеш іх дух, і яны гінуць, і вяртаюцца ў свой пыл. Ты пасылаеш свайго Духа, і паўстаюць яны. Ты абнаўляеш аблічча зямлі. Пашлі, Пане, свайго Духа, і абнаві аблічча зямлі. Няхай слава Пана трывае навекі, няхай Пан радуецца справам сваім, няхай будзе мілая мая песня, і я буду радавацца ў Пану. Пашлі, Пане, свайго Духа, і абнаві аблічча зямлі. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Карынцян. Браты, ніхто не можа сказаць: «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух, розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Хрыстус. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоеныя тым Духам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Заспяваем нумар 60. Нябеснага. страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Супакой вам». І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Супакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Хрыстос. Дарагія браты і сёстры ў Хрысце, дарагі ксёндз пробашч, дарагія дзеці, мне вельмі радасна сёння быць тут з вамі. Я прыехаў учора да вас з Нясвіжа. Хто быў у Нясвіжы? Нясвіж, хто быў? Там касцёл Божага Цела. Сёння што вы будзеце прымаць здесь на камуніі? Цела Хрыста. І вось я прыехаў да вас з касцёла Божага Цела. У нашай парафіі ў мінулую нядзелю была першая камунія, а ў вас сёння. Я тут не толькі як ксёндз, таксама як хросны бацька тут аднаго з вас. І мне вельмі прыемна быць у Пінску, бо ў гэтым горадзе я калісьці вучыўся ў семінарыі. Вось некаторыя я ведаю, некаторыя мяне ведаюць, таксама тут пражыў некалькі гадоў, адных з самых лепшых у маім жыцці. І сёння ў такое вялікае свята мне вельмі радасна і прыемна быць з вамі. А што это тут такія вось цяжка хадзіць, што это за дрэва такое? Бяроза. А чаму тут бяроза сёння? Украшали. Просто так бяроза вісіць. А не просто так. Не просто так. Украшали. Украшали. Ну понятно, украшали. Они не просто так, чтобы было красиво, тут березу повесили. А знаете, есть такая традиция, что на свята, сёння якое свята? Якую мы ўрачыстасць сёння адзначаем? Ну, першая камунія, это ясно. А якая яшчэ ўрачыстасць, якое свята? Последняя великодная неделя. І гэта таксама заканчивается сёння велікодны перыяд. Але урачыстасць якая сёння? Якое свята сёння у нас у касцёле? Чаму чырвоны у нас? Ну, хто ведае? Спасланне Духа Святога. Спасланне Духа Святога. Таму чырвоны колер, бо Дух Святы сышоў на апосталаў у выглядзе вогненных языкоў. Ну, агонь, звычайна, чырвоным малююць. А бярозка – гэта сімвал таксама духа, які вее як вецерок. Ну, бо бярозы калышацца лісточкі, да? Вот. І там вот такая традыцыя на спасланне Духа Святога упрыгожваць бярозы. Таму што іх лісткі калышацца на ветры, і гэта нам нагадвае духа, які вее дзе хоча. І сёння ён тут вее ў Пінску. І прыходзіць да кожнага з нас Дух Святы. Дух Святы, ці можна яго ўбачыць, Святога Духа? Ну, ці можна ўбачыць? Нет. А як мы ведаем, што ён ёсць? Молимся. Молімся. Правільна, таксама. Ведаем, што Дух Святы дзейнічае, калі мы молімся. Калі мы робім нешта добрае, таксама Дух Святы дзейнічае. Бо часам што, не хочацца ўставаць рана ў школу, а ўжо канікулы, да? Еще нет. А это вам так не... Ну, вот мы, калі учились в школе, то канікулы заўсёды пачыналіся 25 мая. І это быў такі цудоўны год, калі 23-го была субота, а 24-го неделя. Это атрымліваецца, што у нас еще цэлы тыдзень быў канікул, яшчэ лета не началось, а уже цэлы тыдзень канікул. Але канікулы гэта вельмі добра. І канікулы Каб мы адпачылі, каб мы таксама правялі добры час з нашымі сябрамі, але ці ёсць канікулы ад касцёла? Ці мы на канікулы не будзем хадзіць у касцёл у нядзелю? Няма. Канікул ад касцёла няма. А як часта трэба маліцца? Ну, всегда. А ці кожны дзень, ці не кожны дзень? Ці толькі па святах? Кожны. Кожны дзень трэба маліцца. Таму няма канікул ад касцёла. Кожную нядзелю будзем хадзіць у касцёл. Будзем таксама кожны дзень маліцца, размаўляць з Панам Богам, каб Дух Святы у нас дзейнічаў, каб былі мы адным цэлым. Дух нас яднае. Вось у кожнага з вас, дарагія дзеці, ёсць бацькі, тата, мама, ёсць таксама хросныя. Вас, калі хрысцілі, у вас з'явіліся яшчэ тата і мама. Яшчэ хросныя бацькі, так? Значыць, ваша сям'я ўжо трошачкі стала больш. А цяпер у вас яшчэ вельмі шмат братоў і сясцёр тут, у гэтай парафіі. Вось тут ужо 11 братоў і сясцёр сядзяць. І таксама ўсе іншыя, таксама это ваши браты і сёстры. Это таксама ваша сям'я. Як она называется, эта семья, всех, кто тут собрали теперь? Кто ведает, как называется? Парафія. Парафія, правильно. А кто папа в парафии? Ксёндз. Ксёндз, не просто ксёндз, я ж тут не папа, да? Как называется этот ксёндз, который главный в парафии? Не папа. Папа Римский. О, это же самый главный папа, это вообще не костёле, а в парафии. Все честно. А все честно. Называется ксёндз пробашч таксама. Чулі такое слово пробашч? Вот сколько у вас много новых слов. Это Дух Святы дапамагае нам размаўляць на розных мовах. Ну, я калісьці учыўся в институте иностранных языков, замежных мовах вывучаў. Это долго, да? Любите, кто в школе учит замежные мовы? Все учите. Какую? Английскую в основном мову учите. Ну, вот. А так уяўляеце сабе, апосталы не вучылі замежных мов і раптам сталі размаўляць усе на розных мовах. А вы цяпер столькі новых словаў даведаліся. Пробашч, парафія, да? Ваша сям'я, вялікая сям'я. І сёння вы прымеце святую камунію. А что это такое, святая коммуния? Это тело Иисуса. Так, это тело Иисуса. А что становится телом Иисуса? Так, правильно. Телом и кровью Иисуса становятся хлеб и вино, якія перамяняе Святы Дух. І ўсіх нас Ён перамяняе. Перад Святой Камуніяй які мы сакрамент яшчэ прымаем? Святая исповедь. Споведзь, исповедь, правильно. І мы цяпер вось як анёлы, такія ўсе чыстыя і безгрэшныя. Вот я гляжу, у вас нешта крылышек не видать. Не, нема? А вот тут есть, вот, все ваши имена написаны, и тут такие анёлы с крылышками. Это вы такие, у вас теперь такие души, чистенькие, беленькие, тому у вас такие пригожие белые одежды сегодня, да? Все чистенькие, все такие нарядные не только внешне, але внутри так само. И вы як анёлы. А что означает слово анёл? Ангел. Сын Иисуса. Вот. Сын Иисуса. Ну, не зусім. У Езуса не было дзяцей. А кто такие анёлы вообще? Кто такие анёлы? Ангелы, да. Ну, а кто такие ангелы? Это дети такие? Стражи Иисуса. Стражи Иисуса. Ну, у кого іншая версия есть? Наши защитники. Во, это уже ближе до этого. Наши защитники, наши ахоўнікі. Анёлы — это духи. И у кожного из нас есть свой анёл-ахоўнік. Знаете молитву до анёла-ахоўніка? Анёле Божа, заўсёды. Вызнавалі веру, і першы раз урачыста зробіце гэта, вызнаючы сваю веру, пацвярджаючы сваю неад'емную прысутнасць, частку супольнасці паўсюднага Касцёла. Свечкі запальваюцца пасхала, сімвала воскрослага Хрыста. Вашага нараджэння бацькі хросныя прасілі для вас хросту і абяцалі, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна, каб вы самі вызналі веру і выракліся зла. Пытаюся у кожнага з вас громка, ці выракаецесь граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся! Ці выракаецесь усяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся! Ці выракаецесь сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся! Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Верым! Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым! Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верым! Ва ўрачысты час першай святой Камуніі дайце, дарагія дзеці, Пану Езусу абяцанне. Ці абяцаеце святую веру заўсёды верна вызнаваць і захоўваць? Абяцаем! Ці абяцаеце пры дапамозе ласкі Божай верна захоўваць Божыя касцёльныя наказы? Абяцаем! Ці абяцаеце паглыбляць сваю веру і рэгулярна ўдзельнічаць у святой Імшы і кожны месяц прыступаць да святых сакрамантаў? Абяцаем! Праз хрост вы сталі святыняй Бога. У знак падзякі за ўсе дабрадзействы молімся разам. Божа, ў Тройцы адзіны, Божа, Тройцы адзіны, перад Табою ў прысутнасці Маці Божай, перад Табою ў прысутнасці Маці Божай, усіх святых і нашых анёлаў-апекуноў, усіх святых і нашых анёлаў-апекуноў, і перад усімі прысутнымі ў Касцёле, і перад усімі прысутнымі ў Касцёле, мы ўрачыста аднаўляем свае абяцанні, мы ўрачыста аднаўляем свае абяцанні, дадзеныя ў часе святога хросту. Дадзеныя ў часе святога хросту. Дай нам, магутны Божа, сваю ласку, Дай нам, магутны Божа, сваю ласку, каб мы стрымалі слова каб мы стрымалі слова і, дзякуючы Тваёй дапамозе, і, дзякуючы Тваёй дапамозе, дайшлі да вечнай радасці. Дайшлі да вечнай радасці. Амэн. Амэн. Пане, Ты наш шлях, праўда і жыццё. Просім Цябе за святы Касцёл, каб вёў усіх людзей да Цябе, самага добрага Айца, які любіць нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, Ты скала і апора наша. Просім Цябе за Папу Рымскага, Льва XIV, аб святасці для яго на карысць Касцёла. Цябе просім. Выслухай. Каб яны заўжды любілі нас і давалі прыклад хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, Ты ў сакраменце хросту з'яднаў нас з сабой, а сёння прыходзіш да нас у святой камуніі. Дапамажы, каб мы заўсёды былі вернымі Богу і ўзрасталі ў Божай ласцы і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сказаў: «Дазвольце дзецям прыходзіць да Мяне». Просім за ўсіх дзяцей і моладзь па ўсім свеце, каб яны таксама мелі магчымасць пазнаваць Бога і карыстацца Яго ласкамі, якія атрымліваем праз сакраменты. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, Ты ўваскрасенне наша і жыццё. Просім за памерлых блізкіх нашаму сэрцу. Прымі іх у Валадарства Нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, Ты святло і збаўленне наша. Просім Цябе за нас, тут прысутных, каб мы, умацаваныя Божым Словам і Эўхарыстыяй, ішлі па жыцці з верай і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашы пакорныя просьбы і дай нам святло Твайго Духа, моцную веру і ўзрастанне ў любові і ласцы, каб мы заставаліся заўсёды Табе вернымі. Праз Хрыста, Пана нашага. І святла, каб мець сэрца простае, чыстае і адкрытае на Божую любоў. Божа Ойча наш, няхай Слова Тваё асвятляе нашы сэрцы і дапамагае любіць Цябе вечнай любоўю. Пане Езу Хрысце, няхай крыж благаслаўляе і ўмацоўвае нас. Пане, дзякуем Табе за наша жыццё і за Тваю любоў, за ўсіх людзей, што вядуць нас па шляху да Цябе. Пане, Твая кроў – гэта наша збаўленне ад грахоў. Няхай таямніца Эўхарыстыі ачышчае нас і ўмацоўвае ў нас веру ў Тваю любоў. Прыносім на алтар хостыю, якую Ты, Пане, пераменіш у Тваё святое Цела. Разам з гэтым эўхарыстычным знакам складаем наша сэрцы, гатовае да спаткання з Табой у святой камуніі. Ты хлеб памножыў на пустыні, Божа, каб мы ў шляху. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх дзяцей, якія сёння прымуць першую камунію, іх бацькоў і родных, пра ўсіх вернікаў нашай парафіі. І пра ўсіх тут прысутных, веру адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам найсвяцейшы дзень Пяцідзесятніцы, калі Дух Святы аб'явіўся апосталам у вогненных языках, найперш з пашанаю ўспамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнэлія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалай і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Нумар 74 у чырвоных зборнічках. Будзь благаслаўлёны, Езу Хрысце, Ты наш Адкупіцель, Ты наш хлеб жывы. Слаўся, Хрысце, зараз і навек. Госці закрыты, Бога чалавек. Слаўся, Хрысце, Гостыніца. Хрыстова, асвяці мяне, Цела Хрыстова, захавай мяне, Кроў Хрыстова, напаі мяне, О вада з бока Хрыстова, абмый мяне. Не дазволь мне цябе пакінуць, ад ворага злога барані мяне, у гадзіну смерці пакліч мяне і дазволь да цябе прыйсці, каб са святымі хваліць цябе на векі вечныя. Амэн. У светлай першай камуніі свята побач са мною мама і тата. Вельмі хвалююцца, перажываюць. Мама са мною, моя дарагая, што калыхала, начамі не спала. Першай пра Бога мне расказала. Дзякуй, моя дарагая матуля, што да сэрца мяне моцна прытуліш, што вучыш дабру, што мяне разумееш, што шчыра і светла усміхацца ты ўмееш. Старанна працуе, любы мой тату, каб хлебам штодзённа стол быў багаты, каб шмат чаго ў хаце было і да хлеба, галоўнае ж гэта ў малітве патрэбы. Падтрымку, якую я заўжды адчуваю, тату свайго я вельмі паважаю. Мае дарагія дзядуля, бабуля, мы шчыра сябруем з вамі заўжды. Ведайце, вас вельмі моцна люблю, і няхай вам душу не састараць гады. Паважаны ксёндз Чэслаў, усердечна дзякую вам за тое, што дапамаглі нам падрыхтавацца да гэтага вялікага свята з першай святой камуніі. Дзякуем за вашы цёплыя словы, за малітвы і за тое, што адчынілі нам дзверы да Езуса. Абяцаем, што заўсёды будзем старацца жыць паводле Божых прыказанняў і запрашаць Езуса ў наша сэрца. Паважаны ксёндз Чэслаў, сёння нашы сэрцы перапоўнены невымоўнай радасцю і найглыбейшай павагай. Дазвольце ад імя ўсіх бацькоў выказаць вам шчырую і бязмежную падзяку за цудоўнае свята першай святой камуніі. Дзякую вам за тое, што мудра і цярпліва вялі нашых дзяцей да гэтага моманту сустрэчы з Хрыстом. Дзякую вам за вашы настаўленні, напоўненыя Божай ласкай, за вашы малітвы і клопат аб чысціні дзіцячай душы. Вы не проста вучылі, вы адчынілі перад імі дзверы ў вялікі свет веры, надзеі і любові. Няхай усемагутны Бог узнагародзіць вас за ваша душпастырскае служэнне, за кожнае добрае слова і справу. Няхай моц Божая заўсёды падтрымлівае вас на гэтай святой ніве, а Маці Божая ахінае сваёй апекай і ўсімі сваімі ласкамі. Шаноўная пані Святлана, дазвольце ад усіх бацькоў выказаць вам вялікую ўдзячнасць за тое, што вы былі побач з нашымі дзецьмі на гэтым важным шляху. Першая камунія — гэта не проста свята, Гэта першая сустрэча душы дзіцяці з Езусам. Дзякуй, што вы дапамагалі нашым дзецям адкрыць сэрца для веры, з любоўю і цярпеннем тлумачылі самыя галоўныя рэчы. Няхай Бог узнагародзіць вас здароўем, міру і радасці за вашу цяжкую, але такую патрэбную працу. Прысядзьце, калі ласка. Вось, гэта хлеб не для вас, памятайце, можаце толькі чуть-чуть, кавалачак ад яго. А гэта хлеб, каб вы, выходзячы са святыні, дома таксама, падзяліліся з усімі, каго сустрэнеце, гэтым хлебам. Каб вы вучыліся дзяліцца з кожным. І вось гэты хлеб вось з кожным ламаць і дзяліцца, даваць, вось дзяліцца, што я таксама дзялюся радасцю.